Чарговы гульнявы дзень Беларусьбанк вышэйшай лігі будзе мець усечаную форму. Усё таму, што двубой салігорскага шахцёра ды барысаўскага батэ перанесены на больш позні тэрмін праз просьбу трэнерскага штаба нацыянальнай зборнай. Тым не менш, нават без цейка тура гэтымі выхаднымі заўзятарам будзе што пабачыць на айчынных стадыёнах. Мы запрашаем усіх неабыякавых да лепшай гульні з мячом наведаць трыбуны беларускага топ-дывізіёна. А каб было прасцей абраць матчы для прагляду, рэкамендуем самыя цікавыя сустрэчы традыцыйным анонсам. Цукровыя потрапілі ў крызіс. 6 сустрэч запар, падначаленыя Віталя Паўлова, саступаюць. Што яшчэ больш жудасна, толькі ў апошняй супраць мінскага Тарпеда яны здолелі адзначыцца. Астатнія ж двубоі пакідалі ў расчараванні як Яўгена Шыкаўку, некалі лепшага снайпера першынства, так і яго паплечнікаў. Так, адсутнасць шэрагу вядучых выканаўцаў тлумачыць праблему ў арганізацыі дзеяў Слуцка. Аднак не выбачае іх разгубленасці падчас сустрэч, калі замест дысцыпліны ды ўзаемнай дапамогі цукровыя дэманструюць абыякавасць да супрацьдзеянняў канкурэнтам. Мінчукі выглядаюць больш арганізавана, аднак таксама сутыкаюцца з шэрагам праблем. Перш за ўсё са стабільнасцю. То дазваляюць камандам не топавага калібра забіваць па 2-3 мячы, як гэта было з Мінскам ды Лучом, то не могуць арганізаваць выразны наступ і застаюцца з нічыяй у пераможных сустрэчах. Як вынік, Дынама дазволіла батэ датэрмінова стаць чэмпіёнам, а таксама прапусціла шахцёр на другі радок. Каб трымаць канкурэнтаў напружанні ды захаваць шансы на срэбра, белаблакітным трэба перамагаць на родным поле. Пасля вікторыі над Віцебскам Дынама зноў намацала пераможны рытм, і наўрад ці прагматык Гурэнка дазволіць сваім падначаленым расчуліцца ды аслабіць хват. Матч усяго першынства для аўтсайдераў турніру. Калектывы, што замыкаюць табліцу, балансуюць на мяжы паніжэння ў класе, і таму вымушаныя граць толькі на перамогу. У іншым выпадку лёс як Мінчукоў, так і Магілёва будзе залежыць не толькі ад прадстаўнікоў каманд, але і ад супернікаў. Каб заставацца гаспадарамі сітуацыі, бакам трэба зваёўваць 3 ачкі. Вырашаць пытанне па самаратаванні Дняпро будзе з новым настаўнікам. Пасля паразы ад жодзінскага Тарпеда пасаду галоўнага трэнера пакінуў Сергей Літоўчанка. А таму ў заключных турах калектывам возьмецца кіраваць ужо 3-й камандар Юрый Лукашоў. Спадчына ў яго незайздросная. Клуб з найгоршай абаронай ды самым невыразным наступам у эліце. Менавіта Днепр яшчэ колькі тыдняў таму валодаў незайздростай серыяй з 23 сустрэч запар без перамог. І на яе працягу, як, дарэчы, і сёння, ледзьве не траціну склада Магілёва фармуе моладзь. Без опыту выступу ў эліце ды належнага ўзроўню майстэрства. Канешне, ва Владзіміра Нявінскага падобная ж кадравая сітуацыя. Аднак Тарпеда за кошт перамогі над Слуцкам у мінулым туры ў больш аптымістычным стане падыходзіць да двубоя. Плюс па колькасці балаў Мінчукі ажно на 4 пераўзыходзіць суперніка. Таму маюць хай сабе тэарэтычнае, але права на памылку. Ракіроўкі нават у выпадку паразы не адбудзецца. Іншая справа, што аўтазаводцам трэба пераскокваць праз Луч і Смалявічы, каб захаваць прапіску ў эліце. А там розніца ў бал, які трэба дзесьці здабываць, ды спадзявацца, што прамыя канкурэнты абмыляцца. Магчыма, вопыт гульні ў першым коле, дзе Тарпеда перамагло Днепр 2-1, дазволіць гэтую перавагу здабыць. Мінск па восені выглядае вельмі няблага, 3 перамогі ў апошніх 5 сустрэчах. І гэта пры тым, што аўтазавод мае ўсяго толькі 5 вікторый на рахунку. Днепр жа наадварот выглядае неўлечна хворым. І каб не геройства канцавога, ужо датэрмінова б згубіў шансы на захаванне месца ў эліце. Таму дамой верыў вікторыю хлапцоў са сталіцы. Жодзінская Тарпеда набрала фантастычную хаду. 7 матчаў запар, яно не ведае параз. Прычым 6 з іх гэта перамогі на 0. Сухая серыя Владзіміра Бушмы ў хуткім часе можа дасягнуць 1000 хвілін. А самі аўтазаводцы патрапяць ажно на 4-й радок табліцы, які пры пэўных абставінах катапультуе каманду ў Еўракубкі. Зразумела, чарговы крок да міжнароднай арэны Жодзіна плануе зрабіць, падмяўшы пад сябе мінскі Луч. Аднак Мінчукі не такі ўжо просты апанент, як падаецца на першы погляд. Толькі ўявіце, валадары 14-га радка ў табліцы не саступаюць ужо 5 тураў запар. А калі б не паразы на апошніх секундах ад землякоў з Дынама, ланцуг расцягнуўся б на 7 сустрэч. Адзначым, што Луч даволі уважліва гуляе ў абароне, таму ні бронзавы прызёр першынства Шахцёр, ні магутны Неман не здолелі наесці шмат крыўды падначаленым Івана Біёнчыка. Адзінае, што засмучае сталіцу, невыразная гульня ў гасцёх. Апошні трыумф за межамі Мінска каманда атрымала ажно ў траўні, калі завітала да суайчыннікаў з Тарпеда.
Таму трэнеру-біёнчыку трэба шукаць нейкія нестандартныя хады, каб падрыхтаваць футбалістаў да ваяжу ў Жодзіна. Олегу Кубарову і яго хлапцам хапае кваліфікацыі і таленту, каб рэалізаваць камандную перавагу ў класе над супернікам з кагорты сераднякоў. Тым больш, калі калектыў знаходзіцца на баявой хадзе.